БЧБ, Христос, футбол і ніякої палітики. Або апошняя стадія маразму рэжыма, які змагаецца з сімваламі пры дапамозе пенітэнцыярнай сістэмы. Сябры, прывітання, з вами я, ксёндз Вячеслав Барокі, на гэтым YouTube-канале. Мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і шукаем адказу на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі у выглядзе самых розных выклікаў. Сёння разважаем пра БЧБ. Што гэта такое? Прычым тут хрысціяне, Христос і прычым тут наогул футбол. Але па парадку. На пачатку ж зазначу вялікі дзякуй за увагу да гэтага канала. На гэтым тыдні, на гэтым канале лічба падпісчыкаў перайшла праз вельмі знакавы рубеж для канала у колькасць 5000. Адным словам, падпісчыкаў ужо больш за 5000. Сябры, падпісвайцеся далей, стаўце пасля падабайкі, дзяліцеся відэа у сацыяльных сетках, ды разважайце пра тыя праблемы, якія разважаем на гэтым канале. Гэта ўсё блізка хрысціянства. Аднядаўна, дзякуючы сродкам масавай інфармацыі, стала вядома, што Генеральная пракуратура Рэспублікі Беларусь несумненна па просьбе нераўнадушных грамадзян рыхтуе пакет дакументаў. Заўважце, аб чым? Аб прызнанні экстрэмісцкімі бел-чырвона-белага сцяга і іншай сімволікі. Хтосьці скажа, а пры чым тут увогуле хрысціяне і Христос? А пры тым, што так ужо склалася ў традыцыі хрысціянскай культуры, што колеры белыя і чырвоныя, як і само спалучэнне колеру ў прыватнасці, таксама па схеме БЧБ, з'яўляюцца сімваламі з рэлігійным, хрысціянскім зместам. Вядома, безумоўна, што сцяг бел-чырвона-белы – гэта таксама дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь у перыяд з 19.09.1991 году па 7.06.1995 году. Але нават сам стваральнік эталону дзяржаўнага сцягу, мастак Мікола Купава, не так даўно у інтэрв'ю «Народнай волі» у разважаннях пра сімволіку і значэнне колераў сцяга, робячы алюзію да стужак БЧБ, якія ўжываюцца ў літургічных адзеннях праваслаўнай царквы, сказаў наступнае: «Бел-чырвона-белыя палоскі сімвалізуюць кроў Хрыста». Безумоўна, яго меркаванне абсалютна адпавядае хрысціянскаму навучанню і культурнай традыцыі. І вось тут хацеў бы звярнуць увагу на БЧБ у веравучэнні касцёла хрысціянства і БЧБ ва ўжытку касцёла, дзе яно сустракаецца як атрыбутыка. Так вось, у хрысціянскім веравучэнні, якое грунтуецца на святым пісанні, мае месца выкарыстоўванне розных колераў у ролі сімвалаў. У прыватнасці, сімвалічнымі ёсць чырвоны і белы колеры. У старым запавеце, напрыклад, прарок Ісая спасылаўся на гэтыя колеры як на сімвалы. Урывак з прарока Ісаі, раздзел 1, верш 18 прагадаю. Паводле яго слоў Бог кажа: «Калі будуць грахі вашыя, як барвовыя, як снег ад бялю, калі будуць чырвоныя, як пурпура, як воўну ад бялю». Таксама ў новым запавеце колер белы ёсць колерам, сімвалам і сімвалам Бога і анёлаў. У Евангеліі паводле святога Марка у раздзеле 9, вершы 3 бачым, белае адзенне мае Христос на гары Табор, а у раздзеле 16, верш 5 нагадвае, што анёл у магіле у васкрослага Хрыста меў белае адзенне. Асабліва цікавым ёсць прыклад біблійны выкарыстоўвання колераў белага ў спалучанні з чырвоным
І аб гэтым чытаем у кнізе «Адкрыцця» Яна Багаслова. Згодна з логікай апостала, каб набыць белыя адзенні святасці і ўвайсці ў валадарства Божае, неабходна гэтыя белыя адзенні выбеліць у крыві. Адпаведна, логіка апостала Яна кажа, што белы колер ёсць абумоўлены чырвоным колерам. Урывак з «Адкрыцця» апостала Яна Багаслова, раздзел 7, вершы 13-15. Я прачытаю гэтыя словы. Яны вельмі цікавыя ў гэтым разважанні. Пачаўшы прамову, адзін старыц спытаўся ў мяне: «Гэтыя апранутыя ў белую адзежу, хто і адкуль прыйшлі?» Я сказаў яму: «Ты ведаеш, Господзе». І ён сказаў мне: «Гэта тыя, якія прыйшлі ад вялікага смутку. Яны абмылі вопратку сваю і адбялілі вопратку сваю крывёю ягняці. За гэта яны знаходзяцца цяпер перад тронам Бога». І вось у пацвярджэнне правільнасці трактавання слоў Пісання мною зацытую словы вікарыя генеральнага, дапаможнага біскупа Мінска-Магілёўскай дыяцэзіі рымска-каталіцкага касцёла. Гэтыя словы біскуп Юрый Касабуцкі сказаў у мінулым годзе падчас святкавання урачыстасці арханёла Міхала 29 верасня. І прапаведуючы, ён навучаў: «Бел-чырвона-белы сцяг – гэта спалучэнне колераў у хрысціянстве. Ад самага пачатку было сімвалам уваскрослага Хрыста. Гэта белая плашчаніца, у якой было загорнута цела Хрыста, а чырвоная паласа – гэта кроў Хрыста. Калі ён уваскрасае, сцяг белы і крыж чырвоны. Так было на старажытных іконах. Хрыстос трымаў у руцэ харугву, а на ёй спалучэнне белага і чырвонага колераў. Гэтая стужка таксама азначае спалучэнне старога і новага запавету». Зрэшты, сябры, не толькі каталіцкі іерарх кажа штосьці падобнае і бачыць у БЧБ сімвал Хрыста, але таксама і праваслаўныя іерархі навучаюць падобна. Так, яшчэ ў 1995 годзе на парламенцкай камісіі пры вырашэнні пытання пра сімволіку Ніл Гілевіч спытаўся тагачаснага мітрапаліта беларускай царквы Філарэта: «Як вы, уладыка, ставіцеся да бел-чырвона-белага сімвала, як сімвала нашага дзяржаўнага сцяга?» Адказ праваслаўнага іерарха быў такім: «Як жа я магу ставіцца да сімвала крыві Хрыста, пралітай на белую плашчаніцу?» Толькі станоўча. Бескампрамісны адказ, сябры. Вышэйсказанае асмельвае абагульніць і зрабіць выснову. У хрысціянскім вучэнні белы колер з'яўляецца сімвалам Бога і святасці. Чырвоны колер – сімвал пралітай крыві, пакутніцтва, сімвал самаданнай і ахвярнай вернасці Господу. Спалучэнне белага і чырвонага з перавагай і дамінантай першага ў сукупнасці двух колераў разглядаецца як адно цэлае, што сімвалізуе яднанне чалавека з Богам праз шлях самаадрачэння і ахвярнасці, праз шлях Хрыста, смерці і ўваскрашэння. А зараз пагаворым пра ўжытак БЧБ у касцёле, як ён ужываўся у касцёле, якімі атрыбутамі адзначаны гэтыя колеры. У хрысціянскай рэлігіі і ў прыватнасці у канфесіі рымска-каталіцкага касцёла выкарыстоўваецца рознага роду сімвалы, якімі надаецца рэлігійны сэнс. Колеры таксама з'яўляюцца знакамі. А менавіта ў літургіі касцёла каталіцкага чырвоны колер – гэта сімвал пакутніцтва. І ў той дзень, калі у касцёле узгадваецца святы пакутнік, святар апранаецца ў літургічныя адзенні чырвонага колеру.
калі ж узгадваецца святы у касцёле, але не з'яўляўся пакутнікам, святар апранаецца ў літургічнае адзенне белага колеру. Вось бачым канкрэтна, як у атрыбутах ужываюцца белыя, чырвоныя колеры. Урэшце, у літургічных адзеннях праваслаўнай царквы усім добра вядома БЧБ-стужкі, чырвона-белыя, якія ўжываюцца на вопратцы святароў падчас літургіі, і гэтыя стужкі азначаюць яднанне старога і новага запавету. Спалучэнне белага і чырвонага колеру са старажытнасці прысутнічала ў сімволіцы хрысціянскай, якая знаходзіла адлюстраванне ў сакральным мастацтве і іканапісе. Белыя харугвы з выявамі на іх чырвоных крыжоў, белыя альбо чырвоныя плашчы у васкрослым Хрысце. Вось толькі некаторыя прыклады з сусветнай гісторыі мастацтва хрысціянскай культуры. Напрыклад, фларэнцыйскія італьянскія мастакі Сандро Боттичеллі, ягоная карціна «У воскрешенні» з 1490 году. Наступны італьянскі мастак, таксама фларэнцыйскі, з таго больш-менш часу, Рафаэліно дель Гарбо «У воскрешенні Христа». Італьянскі мастак родам з Венецыі Тыцыан «У воскрешенні Христа», ягоныя працы з 1542 ці 1544 года ў гэтым больш-менш часе. Іспанскі славуты мастак, які жыў больш-менш стагоддзя пазней, Эль Грэка «У воскрешенні Христа», дзе на карціне ўжывае адзенне як чырвоны плашч, накідка і белая харугва. Вось некалькі гэтых прыкладаў, якія паказваюць і звяртаюць увагу на тое, што гэтыя колеры, белыя, чырвоныя, яны ўжываліся у традыцыі хрысціянскай і з'яўляліся сімваламі. І ў сувязі з гэтым, напэўна, вось кожны з нас сёння можа сказаць так, як у той самай прамове, якая сёння ўжо гучала, сказаў шаноўны біскуп Юры Касабуцкі. Тлумачучы выкарыстанне колераў у спалучэнні бел-чырвона-белага, выразна сфармуляваў: гэта хрысціянская сімволіка. Кропка. Вышэй сказанае, сябры, прыводзіць нас да высновы у атрыбутыцы рымска-каталіцкага касцёла, а таксама без выключэння і іншых цэркваў, іншых хрысціянскіх канфесій выкарыстоўваюцца белы і чырвоны колеры, а таксама іх спалучэнне як бел-чырвона-белае, і успрымаюцца як адзін з сімвалаў хрысціянства. Такая традыцыя, гэта неаспрэчна. І выснова у сувязі з гэтым такая: калі дойдзе ў нашай краіне да прызнання генпракуратурай сімволікі БЧБ як экстрэмісцкай, значыць, тым самым яны прызнаюць адзін з сімвалаў хрысціянства, таксама экстрэмісцкім сімвалам. Вось так, сябры. А таму лічу такую пастаноўку пытання абсалютна ненармальнай. Што гэта такое? Гэта маразм. З Хрыстом і хрысціянствам разабраліся. Толькі прычым вось тут футбол? Бо хрысціянства, вядома, бачыла на сваім шляху у гісторыі розных дурняў, якія ці такім ці іншым чынам імкнуліся ўвесці нейкія законы, абмяжоўваючы іх правы. Хрысціянства гэта вытрымае. Для хрысціянства пагрозы тут няма. Але прычым тут футбол? Мы ж любім казаць, што спорт па-за палітыкай. І таксама вялікая праблема для нас, калі хтосьці гэтага не разумее.
Так пры чым жа тут футбол? Ведаеце, калі маразм палітычнай сістэмы мае апошнюю стадыю, ніхто не можа пазастацца па-за палітыкай, у тым ліку і футбол, і яго аматары-заўзятары. Справа ў тым, што ёсць мноства спартыўных футбольных клубаў, для якіх сімволіка у колерах БЧБ з'яўляецца роднай атрыбутыкай. Вось, напрыклад, футбольны клуб River Plate з Буэнос-Айрес. Для іх сцяг БЧБ, чырвона-белы, да? І так, як для нас, беларусаў, ёсць самым родным і блізкім, гэта сцяг іх клуба. І што атрымоўваецца? Што калі прымецца закон Генпракуратуры Рэспублікі Беларусь, значыць, што яны ўсе, і заўзятары, і футбалісты, і ўсе 4 400 000 падпісчыкаў інстаграма гэтага клуба, сотні тысяч падпісчыкаў на Фейсбуку, згодна з заканадаўствам Рэспублікі Беларусь, калі, не дай Божа, калі яно будзе прынята, хутка яны будуць прызнаныя ўсе разам экстрэмістамі. Зрэшты, няхай таксама рыхтуюцца пачуць абвінавачванні ў свой бок ва ўжыванні экстрэмісцкіх сімвалаў і іншыя таксама. Каманды і іх заўзятары, такія як Аякс, Спартак, Славія Прага, Краковія ды іншыя, пашчады нікому не будзе ад Генпракуратуры Рэспублікі Беларусь. Усе экстрэмісты будуць пакараныя. Ну, вы можете сказаць, не, гэта перабор, гэта абсурд. Такога не будзе, гэта ненармальна. Я згаджуся з вами. Гэта, сябры, сапраўды абсурд. Гэта ненармальна. Што абсалютна не значыць, што гэтага не будзе. Гэта цалкам верагодна, што гэта адбудзецца. Чаму я так кажу? А таму, што, сябры, пасля таго, як 21 студзеня гэтага года быў прызнаны вінаватым Сергій Мільянец, хрысціянін-баптыст, толькі судом быў прызнаны вінаватым толькі за тое, што хтосьці заўважыў на вокнах ягонага памяшкання жалюзі па форме БЧБ. І сталася трагедыя, яго пакаралі, суд назначыў яму штраф. Ён спрабаваў патлумачыць, што ён хрысціянін-баптыст, гэта як бы, з рэлігійных перакананняў яго такія жалюзі, і ўвогуле гэта ягоныя прыватныя справы, ягоныя рэлігійныя пачуцці, і так, як ён іх выяўляе, калі не перашкаджае іншым. Суд гэтага не пачуў. Але, дзякуй Богу, яшчэ на гэтым этапе ён усё ж такі не ёсць экстрэмістам. За пікетаванне яго пакаралі. Толькі вось пытанне. Так, хтось ўсё ж такі экстрэміст? Ці той, хто верыць у Бога, гуляе ў футбол? Альбо той, хто гуляе законамі і гісторыяй, і нават пачуццямі рэлігійнымі? Хто экстрэміст? Дакладна вядома. З Богам доўга не пагуляеш. І Бог ведае, хто з нас хто. Сябры, даслухалі да канца, стаўце падабайкі і дзяліцеся відэа. Не будьце экстрэмістамі, але будьце вернымі нашай хрысціянскай традыцыі. Да новых спатканняў. Жыве Беларусь! З Богам!